Паседжанне прайшло даволі інтэнсіўна, вельмі шмат чаго цікавага было сказана. Далі слово як мне, так і адказчыку. Што ўразіла найбольш у словах адказчыка і ў тым, што яны казалі, гэта вельмі даволі такі хамскі, нетактычны тон і тыя прыёмы, якімі яны карысталіся, то бок яны зрабілі раздрукоўкі са слоўнікаў, якія тлумачаць слова баклан і гопнік, і перадалі іх спачатку нам, папрасілі далучыць да матэрыялаў справы. Зразумела, гэта было зроблена для таго, каб прынізіць, падкалоць, так бы мовіць, вывесці з раўнавагі. Ну і сам выступ мукавозчыка, ён быў даволі хамскі па сутнасці, то бок ён не крытыкаваў увогуле сутнасць справу, ён абрынуўся на маю асобу, расказваў, які я неправільны анархіст, які я злосны хуліган. Слова злосны хуліган, слова спалучэння было паўторана вельмі шмат разоў. І гэтак далей, што нават суддзя мінімум 4 разы яго перарываў і казаў, каб ён указваўся па сутнасці справы. Ну, гэта яшчэ раз пацвярджае, што у іх на хаўспрапагандыстаў, як і ўвогуле дзяржаўнай сістэме, працуе негатыўны адбор. Нармальныя людзі туды не трапляюць, там не затрымліваюцца. І туды трапляюць выключна вось такія нізкія людзі, якія гатовыя нават у публічнай сферы хаміць камусьці, сваіх, скажем так, супернікаў, тых, з кім яны спрачаюцца, спрабаваць прынізіць, што характарызуе іх як з інтэлектуальнага боку, нехватку здаровых аргументаў, бо аргументы ў іх былі вельмі слабыя, так і з маральнага. Аргументы асноўныя іх былі ў тым, што, па-першае, у мяне ўжо настолькі дрэннае або мне грамадскае меркаванне, што яго ніякімі артыкуламі спорціць нельга, а па-другое, што не яны адны напісалі такі артыкул про тое, што я там нібыта нешта падпаліваў, а шмат хто напісаў. Вось таму яны гэта як бы здымаюць іх адказнасць. Так што датычна выніку, то я ў прынцыпе не здзіўлены. Усё, як я чакаў, сістэма сваіх не здае, будзе адстойваць да апошняга, нават у такіх дробязях. Канешне, яны не хочуць ствараць прэцэдэнт. Бо калі сёння яны задаволяць мае патрабаванні, пазоваў пачнуць падаваць вельмі шмат. І, канешне, яны не могуць гэта дапусціць, і заўсёды дзяржава правая, заўсёды грамадзянін вінаваты. Такая вось у нас практыка. Ну да, хутчэй за ўсё буду гэтае рашэнне абскарджваць, няхай пішуць. Я лічу, што сваю праграму мінімум я выканаў. Я прымусіў іх апраўдвацца, прымусіў пабегаць, паказаць яшчэ раз сваю нікчымнасць, сваю хлуслівасць, сваю сапраўдную сутнасць. Яны сёння это паказалі перад усімі, перад журналістамі ў публічнай сферы, што нават суддзя, які таксама частка гэтай сістэмы, нават он іх абрубаў у гэтым і ставіў час ад часу на месца. І няхай усе яшчэ раз пабачаць, хто ў нашай дзяржаве нібыта інтэлектуальная эліта, не лішняя будзе.